То мороз, то адліга, снежень гэтага года вызначаецца няўстойлівым надвор'ем, а таму, пакуль не наступілі моцныя маразы, яшчэ ёсць магчымасці завяршыць усе запланаваныя работы па навядзенні парадку на зямлі. У сельгаспрадпрыемствах кажуць, што работы па добраўпарадку не можна праводзіць, пакуль тэмпература паветра на працяглы час не ўстановіцца на ўзроўні ніжэй мінус 10 градусаў. У Будакашалёўскім раёне ў гэтым годзе намаганні сканцэнтравалі на двух накірунках: зносіне нежылых дамоў і рэкультывацыя былых прысядзібных участкаў, а таксама карчаванне садоў. Некалі район займаўся вінаробствам, цяпер старыя дрэвы толькі займаюць плошчу. Між тым, гэтыя землі могуць прыносіць гаспадаркам нядрэнныя прыбыткі. Учитывая то, што сегодня мы вывлекаем ту землю там, дзе былі прыусадзібныя участкі, дзе былі многолетнія насаждзенні сады, то і самая пладародная земля. Надеемся, что она быстрее заработает и окупится выходом продукции растениеводства. У апошній час галоўны накірунак у сельгасвытворчасці Будакашалёўскага района мясамалочны. Вырошчваннем гародніны цяпер займаюцца ў асноўным фермеры. Таццяна Раманенка уласную справу пачынала з 36 гектараў. Цяпер плошча яе гаспадаркі ў 4 разы больш. У гэтым годзе яна павялічылася яшчэ на 20 гектараў за кошт тэрыторыі былога калгаснага сада, што ў сваю чаргу мае на ўвазе павялічэнне аб'ёму прадукцыі, якая будет пропоновано насельництву. Здесь стоял старый заброшенный сад. Мы этот сад забрали своими силами, средствами, выкорчевали, увели в севооборот. И теперь там очень хорошая пахотная земля. Апрача таго, с допомогой фермера, кіраўніцтва сельсавета меркуе провести работы по наведенні парадку у вёсцы Дубавіца. Паўстагоддзя тому тут проживало больше 300 человек. На початку 2000-х каля 40, зараз усяго 24. Допомога приватного бизнесу у наведенні парадку при такой нешматлікасці мясцовага насельніцтва не перашкодзіць. Выделяли деньги, мы сносили дома, но не занимались рекультивацией земель, то есть благоустройством территории. И вот такие три территории она взяла, она сделала благоустройство. Хоть только сельгас вытворчасцю, тема добраўпарадкавання у районе не абмяжоўваецца. Озеро у вёсцы Дубавіца хоть и займае достаткова значную площу, але назвы не мае и покрыху забалочваецца. Мясцовые улады кажуць об жаданні не допустить знищення водоема и шукаюць спонсора, які б привёў яго ў парадак. Калі ўсё атрымаецца, на ім можна будзе арганізаваць нядрэнны адпачынак. Алексей Сінцюроў, Евгений Макеенко, телерадіокампанія Гомель, Будакашалёўскі район.